Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. І вось сёння, як незвычайна, таму што графік плаваючы, як мы ўжо такім мемам нашых эфіраў стаў з нашым выдатным гісторыкам, палітычным аналітыкам Александром Фридманом. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. У нас не так шмат часу сёння, як хацелася б, справы спадара Александра, таму будзем хуценька і адразу, каб не забыцца і паспець. Я нагадываю ўсім пра неабходнасць падпісацца на тэлеграм-канал спадара Александра Фридмана. Сам падпісаны, сам карыстаюся, лаўлю там тэмы для нашых размоваў і абмеркаванняў, і вам раю гэта рабіць, ну, прынамсі, чытаць, калі не лавіць тэмы. Ну і, безумоўна, не забывайце пра YouTube-канал Еўрарадыё, ставце свае падабаечкі, націскайце на званочак, каб не прапускаць наши плаваючыя по графіку стрымы са спадаром Александром. Ну і, безумоўна, калі для вас гэта бяспечна, то расшэрвайце. Ну што ж, пагнали, давайте, паколькі часу мала, пачнем з самай такой актуальнай і галоўнай навіны. Гэта, безумоўна, выступ Трампа і прынятыя ім рашэнні. Яны, ну, у стылі Трампа такія, як кажуць, двойственныя. З аднаго боку ён прыняў рашэнне, наколькі я разумею, все ж таки пастаўкі зброі ў краіне аднавіць і больш затое пашырыць, але тым не менш, як это кажуць у беларускіх дэмакратычных сілах, наносіць магутны удар по Крамлю і Пуціну ён пакуль што не стаў. Як вы ацэньваеце склаўшуюся сітуацыю? Яна сапраўды дваістая і яна супярэчлівая, трохі супярэчлівая, хаця б таму, што пакуль на дадзены момант мы дакладна не ведаем, што ўсё ж такі ўрэшце рэшт будзе пастаўлена ў краіне, і галоўнае, як хутка яно будзе пастаўлена ў краіне. Тут жа справа ў якасці, так, канешне, але зараз сітуацыя вельмі напружаная, расійскі наступ працягваецца, і хутчэй за ўсё ён будзе выходзіць таксама на новы якасны ўзровень. Таму ў краіне не толькі патрэбна хутка, не толькі патрэбна зброя, яна патрэбна хутка. Наколькі хутка гэта зробяць Злучаныя Штаты і іх еўрапейскія партнёры, гэта пытанне. Што тычыцца Злучаных Штатаў, канешне, відавочна, яны добра заробяць на гэтай гісторыі, паколькі фінансавацца гэтыя пастаўкі зброі будуць еўрапейскім бокам. Калі б мы разбаўлялі год таму, ну, напэўна, гэта выглядала б вельмі дзіўна, а сёння гэта выглядае як такі вельмі добры вынік перамоваў, паколькі працяглы час пытанне было адкрыта і ўвогуле было незразумела, ці будзе зброя, ці яе не будзе. То бок пытанне са зброяй відавочна вырашаецца і вырашаецца на карысць Украіны. Будзем спадзявацца, што будзе хутка вырашацца. І іншае пытанне тычыцца вось тых званых санкцыяў, вялікіх санкцыяў, моцных санкцыяў, пра якія шмат ужо ідзе гаворка, асабліва ў амерыканскім сенаце, дзе ёсць вядомы праект Грэма Блюменталя, дзе ёсць супярэчлівыя выказванні Трампа. Гэтая тэма будзе прысутнічаць наступнымі тыднямі ў публічнай прасторы. Пра гэта яшчэ будуць шмат размаўляць. Для амерыканцаў ужо размовы на гэтую тэму. Гэта такі пэўны ціск на Расійскую Федэрацыю, і не столькі на Расійскую Федэрацыю, яшчэ і на яе партнёраў, якія набываюць у Расіі нафту, тая ж Індыя альбо кітайская народная рэспубліка, але гэта, так бы мовіць, адкладзеная пагроза. Логіка Трампа мне падаецца наступнай. Ён сыходзіць з таго, і пра гэта пісалі ў прэсе, тое ж выданне Axios, што Расія будзе наступнымі тыднямі працягваць свой наступ ва ўкраіне, што ад гэтага наступа Пуцін адмаўляцца не збіраецца. Ну і выглядае так, што расійскага боку ёсць надзея на тое, што вось цягам гэтага наступа у іх атрымаецца альбо захапіць цалкам гэтыя 4 вобласці на паўднёвым усходзе Украіны, ці прынамсі прасунуцца ў гэтым напрамку. Большасць военных аналітыкаў, якія назіраюць за расійскім наступам, разглядаюць перспектывы вось дасягнення гэтых мэтаў вельмі скептычна. Ну, напэўна, у Пуціна іншы погляд. Логіка Трампа такая, што ты збіраешся ісці ў наступ, ну добра, перашкодзіць я не магу, але
перашкодзіць, не тое ж не перашкодзіць, а дамовіцца з табой, каб ты адмовіўся ад гэтага. У мяне не атрымліваецца. Ну добра, сябра, ты зараз атрымаеш. Вось таму і ідзе зброя ў краіне, на якой Злучаныя Штаты яшчэ і зарабляюць. Логіка вось такая: пасля гэтага наступу, які з дапамогай амерыканскай зброі, увогуле з разнастайнай амерыканскай дапамогай павінен праваліцца, альбо Путін не дасягне сваіх мэтаў, пачнецца новы этап, калі амерыканцы, напэўна, зноў выйдуць з дыпламатычнымі ініцыятывамі, якія будуць гучаць прыкладна так: ну вось глядзі, Путін, ты паспрабаваў, ты намагаўся, нічога не атрымалася, мы зрабілі так, што не атрымалася, а цяпер глядзі. Цяпер магчымасці такія: альбо ты ўсё ж такі урэшце рэшт ідзеш на спыненне баявых дзеянняў, гэта менавіта тое, чаго чакае ад яго Трамп, і тады, калі баявыя дзеянні спыняцца, пачнецца новая, зусім новая гісторыя з магчымымі перамовамі, неперамовамі, размарозка амерыканска-расійскіх стасункаў. Ну гэта іншае пытанне. Але калі гэтыя баявыя дзеянні ў гэты момант не спыняцца, калі Путін скажа: не атрымалася гэтым разам, ну у нас часу хапае, рэзерву у нас хапае, моцы у нас хапае, паспрабуем яшчэ раз. Яшчэ раз праз год, і гэта далей. Калі вось гэта будзе, ну на гэты момант у Трампа прадрыхтаваны вось тыя самыя санкцыі, і хутчэй за ўсё пытанне з тым, будуць яны вводзіцца, не будуць яны вводзіцца, яно вырашыцца цягам наступных 50 дзён. Так, два моманта, безумоўна, звязаныя і са зброяй, і з падаткамі. Давайте, можа быць, пачнем са зброі. Тут я ўжо бачыў нават такую сатырычны малюнак, дзе стаіць Зеленскі, за ім Трамп, і кажа: ўсё ж таки я прыняў рашэнне, я буду стаяць за тваёй спіной і буду прадаваць табе зброю. Зеленскі пытаецца: падаваць, можа? Не, прадаваць табе патроны. Можа, падаваць? Говорят: не, прадаваць. Ну вот это сапраўды рэчаіснасць, прадаваць. А што Еўропа? Яна гатова насамрэч купляць і плаціць за гэтую зброю? Так гатова, і што як гэта не дзіўна выглядае, но гэтае выйсце, вось гэты кампраміс, які дасягнуты, ён нават прадстаўлены еўрапейскімі палітыкамі як поспех. І відавочна, што апошнія месяцы, прынамсі два вельмі ўплывовых еўрапейскіх палітыка вельмі актыўна працавалі менавіта вось над такім рашэннем. Гэта з аднаго боку федэральны канцлер Германіі Мерц, а з другога боку генеральны сакратар НАТО Марк Рюте, былы прэм'ер-міністр Нідерландаў. Так што ў пэўнай ступені вось гэтае пагадненне, якое зараз маем, гэта таксама еўрапейскі поспех. Якая тут еўрапейская логіка? Еўропа не ў стане замяніць Злучаныя Штаты. Такіх магчымасцяў на дадзены момант няма. То бок, калі Злучаныя Штаты сапраўды выходзяць з гэтай вайны і не дапамагаюць Украіне, то еўрапейскай дапамогі яе, напэўна, у сярэднетэрміновай, ну, прынамсі, у доўгатэрміновай перспектыве не хопіць. Гэта значыць, у Пуціна з'яўляюцца ў гэтым выпадку добрыя магчымасці і добрыя шансы дасягнуць сваіх мэтаў ва Ўкраіне і хутчэй за ўсё пайсці далей. Я думаю, што гэта такі ўжо досыць распаўсюджаны, амаль, я б сказаў бы, нават мейнстрымны дыскурс, пра наратыў, дыскурс пра тое, што Расія спыняцца не збіраецца, што Украіна гэта толькі пачатак і працяг будзе. То бок, калі зараз не спыніць Расію ва Ўкраіне, то потым яе прыйдзецца ўжо стрымліваць на зусім іншых рубяжах. І калі зараз ёсць хаця б нейкая магчымасць гэта яшчэ зрабіць, хай сабе з амерыканскай дапамогі, купленай за грошы, дык мае сэнс гэта рабіць. Вось я б звярнуў увагу на тыя экспертныя ацэнкі, якія з'яўляюцца ўсё больш і больш, і не толькі ў прэсе, у НАТО, у выведках розных еўрапейскіх. Вось учора быў прыклад французскія ацэнкі пра тое, што яны зыходзіць з таго, што магчымасць вайны Расіі супраць НАТО ў бліжэйшыя 3-5 гадоў яна досыць рэальная. То бок вось гэты кампраміс купляем у амерыканцаў, перадаем украінцам, гэта з еўрапейскага пункту гледжання урэшце рэшт добрая інвестыцыя. Гэта інвестыцыя, каб Украіна змагалася далей, і гэта інвестыцыя ва ўласны час.
мы атрымліваем час, каб падрыхтаваць, каб хаця б паспрабаваць падрыхтаваць уласную военную прамысловасць, уласныя арміі да магчымага сутыкнення з Расіяй. То бок грошы выдаткоўваць на зброю, якую яшчэ год таму урад Байдена даваў просто так і не патрабаваў за гэта, а зараз прыходзіцца плаціць, і прыходзіцца плаціць шмат, канешне, з еўрапейскага пункту гледжання, я б сказаў так, гэта не аптымальнае развіццё падзеяў, але, напэўна, найлепшае, што сёння можна было дасягнуць. Тым больш, што Трамп, ён відавочна заходзіцца ў захапленні ад гэтай магчымасці, што можна зрабіць Расіі балюча за тое, што яна не адмовілася ад ягоных прапановаў. Гэта яму вельмі не спадабалася, гэта відавочна. То бок можна зрабіць дапамогай украінцаў балюча Расіі, паставіўшы зброю, а з другога боку, і гэта актыўна прадаецца зараз трампаўскай аўдыторыі, асабліва блізкай да вось гэтага накірунку мага, што вось глядзіце, так, мы ў гэтай вайне па-ранейшаму прысутнічаем, але ў адрозненне ад Байдена прэзідэнт Трамп на гэтай вайне прынамсі зарабляе. Давайте яшчэ да вось гэтых падаткавых пагрозаў звернемся. Як толькі з'явілася інфармацыя про тое, што Трамп прыняў рашэнне, зробіць жорсткі такую заяву наконт Расіі і Пуціна, вы написали описали реакцию сенатора, самого боевого сенатора США Линдси Грэма, і написали, что ён анансуе кувалду для Трампа. Путин пролічыўся, ён думаў, што мы і Еўропа стаміліся, але НАТО стала толькі больш моцнай і сплачоннай. Мы на парозе прыняцця самых жорсткіх санкцый у гісторыі США. Гэта будзе сапраўдная кувалда ў руках Трампа, напісаў Линдси Грэм. Праўда, зараз вот я учора глядзеў, Сенат нібыта, ну так бы мовіць, не даў ход гэтаму вось законапраекту Линдси Грэма про там шырокія санкцыі. То есть Сенат не дае гэтую кувалду ў руки Трампу. Трамп попрасіў не даваць, ці ўсё ж таки як это выглядае звонку? Гэта ізноў жа, гэта ў рамках гэтай двуххадоўкі. Яны будуць гэтую тэму кувалды, тэму гэтых санкцый, яны будуць вельмі актыўна прасоўвацца, бо ў сённяшніх умовах гэта ж зразумела. Калі будзе зялёнае святло ад Трампа, гэта ўсё можна прыняць вельмі хутка. Там у іх усё падрыхтавана, і адпаведныя галасы таксама ёсць. Так што гэта вельмі хуткае тэхнічнае пытанне. Яно вырашаецца хутка тэхнічна. Но пакуль гэтая тэма санкцыяў, яна застаецца толькі на падрыхтаваным вербальным узроўні. То бок, каб Путін зразумеў, што у нас усё падрыхтавана, але мы гэта пока не робім. Путін, ты маеш яшчэ шанс, ты маеш магчымасць гэтага пазбегнуць. Мы ўсё падрыхтавалі, але пакуль мы даем, атрымліваеш ад нас яшчэ адзін шанец. Так што я думаю, што ў гэтым сэнсе ўсё пралічана. Яны вырашылі пайсці вось так з Пуціным трошки пагуляць. Што тычыцца Пуціна, ну там магчыма логіка такая. Сапраўды, калі Путін верыць у тое, што зараз ён можа дасягнуць усіх сваіх мэтаў. То бок за 50 гэтых дзён ён дасягае усіх мэтаў, якія ён хацеў бы дасягнуць ва Ўкраіне, абсалютна нерэалістычна. Ну, магчыма, Путін з гэтага сапраўды сыходзіць, а потым мы кажам амерыканцам, ну вось глядзіце, мы дасягнулі, далей мы не ідзем, а зараз давайте можна зробім нейкія перамовы, каб выйграць час. Тут магчымы розныя варыянты. Я думаю, што мы пачуем яшчэ цягам гэтых 50 дзён шмат чаго. І ў гэтым сэнсе ёсць вельмі падобная гісторыя з Іранам і іранскім атамным праектам. Калі там ішлі перамовы, іранцы відавочна цягнулі час. І лічылі, ну, безумоўна, все атрымаецца. Вось мы тут выцягнем яшчэ, і гэта ў нас атрымаецца, і гэта атрымаецца. Іранцы пролічыліся. Гісторыя з Іранам, яна вядомая. Ці пойдзе Путін таксама такім жа шляхам, цягнуць у апошні момант, альбо ён увогуле упэўнены, што ніякіх амерыканскіх санкцыяў там не будзе, альбо ціск з боку
Індыі і Китая будзе не такі моцны. Гэта ўсё пакуль пытанне адкрытае. Відавочна адное, што зараз мы маем новую рэчаіснасць. Яна заключаецца ў тым, што мы будзем хутчэй за ўсё бліжэйшы час назіраць новы перыяд эскалацыі, хаця яна і гэта эскалацыя яна не спыняецца. Напэўна, ўсё ж такі яна будуць спробы зараз з боку расійскага яшчэ больш актыўныя пайти ў наступ, заваяваць новыя тэрыторыі, дабіцца абрушэння украінскага фронту. Ну а з другого боку для Украіны зараз абсалютна важна вытрымаць і эмацыянальна, вось калі паглядзець эмацыянальна на гэтую гісторыю, то заявы Трампа яны вельмі важныя, бо ўсё ж такі так ці інакш, хай і ў сваім стылі, але месседж Трампа быў учорашні: я на баку Украіны. Я буду падтрымліваць Украіну. І калі ты ўсё ж такі на тваім баку Злучаныя Штаты, ну ўжо ў пэўнай ступені лягчэй, як мне падаецца. Ну добра, са зброяй больш-менш зразумела, хаця безумоўна зброю хацелася б Украіне атрымаць яшчэ учора, а калі насамрэч яна паступіць на фронт, яшчэ невядома, таму што пераважную большасць тыя ж самыя патрыоты, іх трэба будзе яшчэ штосьці, конечно, можна там са складоў ці там сняць з дзяжурства, але пераважную большасць трэба вырабіць. Пакуль яна вырабіцца, пакуль яна даедзе, гэта час. Добра, але са зброяй больш-менш зразумела, будзе стаяць за спіной і прадаваць зброю, патроны Зеленскаму і ЗСУ. Але ўсё ж таки вось гэтае абкладанне, гэтыя санкцыі, гэты магутны удар по России, ён же ж скіраваны 100% гэтай вот пошліны, падаткі на тых, хто набывае і перапрадае там, ну, звязаны з расійскімі там найперш там нафта і гэтак далей усё. І вы адзначылі самі, што гэта найбуйнейшыя пакупнікі найперш Кітай, Індыя, там іншыя краіны, і што вот так вот Трамп возьме і увядзе гэтую пошліну праз 50 дзён на Кітай? Ну, з Китаем ён уже уводзіў гэтыя пошліны. Тое, што ён можа увесці, гэта магчыма. Гэтыя ж пошліны, яны з пункту гледжання, гэта не апошні крок. Уся гэтая эскалацыя з боку Трампа, гэта запрашэнне для перамоваў, перамовы з адкрытым вынікам. Гэтыя две краіны, найбольш буйныя пакупнікі расійскай нафты, Кітай і Індыя, яны ў прынцыпе ў сваіх амбіцыях розныя, у сваіх мэтах розныя. Калі ўсё ж такі паміж Расіяй і Кітаем там ёсць моцнае перасячэнне мэтаў у супрацьстаянні з Захадам, дык Індыя гэта і ў палітычным сэнсе іншая краіна. Гэта ўсё ж такі хай сабе не ў такім 100% выглядзе еўрапейска-амерыканскім, назовем гэта так, але ўсё ж таки дэмакратычная краіна з дэмакратычнымі традыцыямі і з добрымі, у прынцыпе, зусім добрымі стасункамі з Захадам. Таму у Індыі там яны будуць пралічваць, а ці мае сэнс, напрыклад, палітычнага пункта гледжання, эканамічнага пункта гледжання. Тут жа нічога асабістага. Што больш карысна для развіцця Індыі? Пайсці на гэтае сутыкненне з амерыканцамі, на канфлікт з амерыканцамі і набываць гэтую танную расійскую нафту, альбо ўсё ж таки адмовіцца і перайти на амерыканскі бок, перайти на бок Трампа. Так што там яны будуць разважаць. І я думаю, што якраз таки Індыя зусім была б не супраць, каб гэтая вайна скончылася, бо нейкай карысці для Індыі ад гэтай вайны няма. Што тычыцца Китая, то ў Китая пазіцыя супярэчлівая. У эканамічным сэнсе Китай мае праблемы ад гэтай вайны, якая ідзе ў Еўропе, гэта звязана з транзітам, усё вядомыя пытанні. Але з другога боку, гэтая вайна, яна адхіляе увагу ад таго, што робіць Кітай. Кітай можа, ў прынцыпе, досыць спакойна займацца сваімі пытаннямі, развіваць сваю абарончую прамысловасць і тое, што яны актыўна робяць. Яны атрымліваюць дадатковы час, тым больш, што амерыканска-еўрапейскія рэсурсы, яны зараз скаваныя у вайне паміж Расіяй і Украінай. То бок Кітай
прынцыпе, я думаю, яны могуць існаваць як без гэтай вайны, так і з гэтай вайной. Там карысць ёсць для Китая і ў тым выпадку. Іншае пытанне ў тым, наколькі Китай можа націснуць на Расійскую Федэрацыю. Я думаю, што, канешне, калі Моді, напрыклад, прэм'ер-міністр Індыі размаўляе з Пуціным, ён там сапраўды кажа пра тое, што трэба было б гэтую вайну спыніць, ну не патрэбна гэтая вайна, вядомая рыторыка. Можа, нешта такое ідзе і з кітайскага боку. Ну вось так, каб яны там сказалі Пуціну, ўсё, трэба скончыць з гэтай вайной, завяршай, хопіць. Так яно не працуе. Нават калі будуць высоўвацца такія патрабаванні альбо пажаданні, больш элегантна, хаця хутчэй за ўсё можа і да патрабаванняў справа дойдзе, калі гэта сапраўды пашкодзіць інтарэсам і Індыі і Китая, то ў гэтым выпадку, нават у гэтым выпадку яны не ў стане прымусіць Пуціна гэта зрабіць. То бок, калі Пуцін у рэшце рэшт вырашыць, што б яно не каштавала, я гатовы ахвяраваць абсалютна ўсім, нават магчымым паляпшэннем стасункаў з амерыканцамі. Калі гэтая вайна ва ўкраіне для мяне больш важная, то ён будзе весці гэтую вайну, не заўважаючы там на розныя санкцыі, пагрозы і іншае. У адказ на вось гэтыя пагрозлівыя дзеянні і заявы Трампа, Кремль на перадавую выставіў сваю самую страшную зброю, страшнейшую за арэшнік, Медведева, які заявіў пра тое, што да плеваць мы хацелі на пагрозы Трампа, на гэтыя санкцыі, пошліны і ўсё астатняе. Ну і гэтак далей. Ну, Медведзеў-то можа там распушыць хвост, можа Расіі сапраўды гэта на пэўным этапе ў нейкай кароткатэрміновай перспектыве і не будзе больно, а Беларусі. Вот як пачуваецца, на ваш погляд, зараз у этой сітуацыі Лукашенко? Калі палічаць Медведзевым, там таксама не такая ўжо простая гісторыя. Быў ужо вельмі цікавы момант падчас ізраільска-іранскай вайны 12-дзённай, калі Медведзеў у сваім стылі напісаў пра тое, што вось каб там Ізраіль, Злучаныя Штаты асцярожна сябе паводзілі ў адносінах да Ірану, бо ёсць розныя краіны ў гэтым свеце, якія могуць дапамагчы Ірану вырабіць ядерную зброю альбо прадставіць Ірану ядерную зброю. І там сапраўды быў абсалютна раз'юшаны адказ Трампа. Трамп гэта заўважыў, альбо яму проста гэта паклалі, ён гэта пабачыў, і там быў вельмі жорсткі адказ у адчыненні Расіі. І што робіць Медведзеў? Медведзеў, які ні за што не выбачаецца, які паводзіць сябе абсалютна як чалавек, якому ўсё роўна, які гатовы на ўсё, ён адразу вельмі тэрмінова піша ў твітары на англійскай мове, альбо за яго напісалі, што так гэта не было на ўвазе, не збіраецца, не, вы мяне недакладна зразумелі, не збіраемся мы пастаўляць Ірану ядерную зброю. Не будзе гэтага. То бок у гэтым сэнсе, калі Медведзеў нешта робіць і няма нейкай карэктуры ягоных дзеянняў, значыць гэта пажадана, гэта ідзе, гэта прынамсі Кремль прынамсі не супраць, каб адказ быў такі, як ёсць. На дадзены момант, канешне, ім трэба ж нешта адказаць, а Медведзеў у гэтым сэнсе, з дапамогай Медведзева можна адказаць, бо заўсёды можна сказаць, гэта ж Медведзеў, мы не маем да яго ніякіх адносінаў, гэта ягонае прыватнае меркаванне. Што тычыцца Лукашэнкі і Беларусі ўвогуле. Сітуацыя для Лукашэнкі зараз досыць напружаная. Напружаная ў якім кантэксце? Апошнімі месяцамі беларускія ўлады прыкладалі сур'ёзныя намаганні для паляпшэння стасункаў са Злучанымі Штатамі. Я б нават сказаў, у мяне такое склалася ў прыватнасці ўяўленне, што паляпшэнне стасункаў з амерыканцамі ледзьве не было галоўным знешнепалітычным праектам лукашэнкаўцаў у гэтым годзе. Пэўны поспех у іх сапраўды быў. Кансультацыі былі, сустрэчы былі, канкрэтных дамоўленасцяў мы не бачым, на дадзены момант нічога не адбылося, але ўсё ж такі сам факт, што нейкія амерыканскія прадстаўнікі прыязджаюць у Беларусь, сустракаюцца з Лукашэнкам, гэта ўсё ж такі нешта новае, такое уявіць сябе яшчэ 2-3 гады таму было фактычна немагчыма. І Лукашенко, як мы бачым, хацеў бы працягваць. Ён бы хацеў бы вывесці беларуска-амерыканскія стасункі на новы ўзровень. Ці, як ён кажа, альбо ягоная прапаганда кажа, нармалізаваць. Што магчыма ў сённяшніх умовах?
пытанне цяжкае. Я з самага пачатку лічыў і працягваю лічыць, што вось гэтае збліжэнне паміж Мінскам і Вашынгтонам магчыма толькі ў кантэксце збліжэння паміж Масквой і Вашынгтонам. Паколькі амерыканцы і расіяне вялі перамовы, там таксама ішла гаворка пра нармалізацыю стасункаў, то і Лукашенко паспрабаваў, а Расія відавочна была не супраць. Зараз пазіцыя Злучаных Штатаў змяняецца. Тут пра нейкія кансультацыі амерыканска-расійскія гаворка больш не ідзе. Трамп падкрэслівае сваё расчараванне Пуцінам. Ідзе ваенная дапамога ўкраіне, ідуць пагрозы санкцыямі, прычым не толькі Расіі, але і Кітаю, другому партнёру, вельмі важнаму партнёру Лукашэнкі. Што ў гэтай становішчы магчыма? Магчымы яшчэ нейкія далейшыя беларуска-амерыканскія кансультацыі, паляпшэнне стасункаў, усё на што ставіў Лукашенко, альбо гэта зараз усё будзе замарожана, пастаўлена на паўзу, прынамсі пастаўлена на паўзу, альбо увогуле скончыцца. Гэта пытанні ўсе адкрытыя. Хутчэй за ўсё Лукашенко будзе паводзіць сябе вельмі асцярожна, не будзе выказвацца на гэтыя амерыканскія тэмы, альбо будзе выказвацца максімальна асцярожна. Тут такое становішча трэба перачакаць. Трэба перачакаць з яго пункта гледжання, паглядзець, што будзе. Розныя актыўныя крокі, яны могуць стварыць дадатковыя праблемы. Але пэўнае расчараванне, у гэтым я ўпэўнены, у Лукашэнкі прысутнічае, што вось падавалася, ужо наблізіліся да новых магчымасцяў у кантактах з амерыканцамі і прыйшлі гэтыя геапалітычныя праблемы, і цяпер адкрытае пытанне, што будзе. І яшчэ адзін момант, ён вельмі важны з майго пункта гледжання для Беларусі. Тая фаза вайны, якая зараз нас чакае, гэта хутчэй за ўсё будзе фаза эскалацыі. Ну, як вядома, Расія зараз знаходзіцца пад ціскам. І калі паглядзець там розных расійскіх спікераў, яны падкрэсліваюць, што зараз фактычна Александр Дугін, мне падаецца, найбольш так адкрыта гэта падкрэсліў. Ну, не самая, канешне, уплывовая асоба, але ўсё ж таки адзін з расійскіх галасоў около крамлёўскіх, назовем гэта так. І ён кажа, у гэтым сэнсе слушна, у нас у Расіі ёсць яшчэ недзе 50 дзён. Вось гэтыя 50 дзён да таго, як Трамп прыме рашэнне. І за гэтыя 50 дзён мы павінны дасягнуць максімальных поспехаў ва ўкраіне. Якімі метадамі, гэта ўжо іншае пытанне. А што значыць дасягнуць максімальных поспехаў? Дасягнуць максімальных поспехаў можна толькі праз эскалацыю, максімальную эскалацыю гэтай вайны. Максімальная эскалацыя азначае падключэнне ўсіх магчымых ресурсаў для дасягнення гэтых мэтаў. І ў гэтым сэнсе, канешне, прыходзіцца адзначыць, што сітуацыя ў сэнсе рызыкі ўцягвання ў Беларусі ў вайну, больш актыўнага ўцягвання ў вайну, рызыка ўзрасла. Я не лічу, што гэта вось абавязкова адбудзецца. Не, хутчэй за ўсё гэтага не будзе, але трэба адзначыць, што кантэкст такое абвастрэнне, ідзе такі зрух, курс на абвастрэнне, што рызыка ўзрастае. Я б хацеў зараз яшчэ, пакуль у нас ёсць 10-12 хвілінаў, абмеркаваць больш унутрыбеларускае пытанне, хаця, безумоўна, з выхадам на еўрапейскі кантэкст у тым ліку. Чаму? Таму што навіна, якая апублікаваная сёння у тэлеграм-канале агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Яны справаздачацца, што іх ініцыятыву за вызваленне палітвязняў у складзе Валеры Кавалеўскага, Тацяны Хоміч і Інны Румянцевай на мінулым тыдні наведала Берлін для кансультацый. Пішуць, адбыліся сустрэчы ў Бундестагу, у адміністрацыі канцлера Фрыдрыха Мерца і ў Міністэрстве замежных спраў, ну і шэраг іншых сустрэчаў. І далей Тацяна Хоміч кажа: я прасіла Нямецчыну падтрымаць гуманітарны трэк як неабходны элемент палітыкі ў дачыненні да Беларусі. Цяпер асабліва важна не ўпусціць шанец прадумаць і рэалізаваць крокі, якія дапамогуць захаваць і развіць працэс вызвалення людзей.
І далей змены кантэксту у Беларусі і навокал яе становятся ўсё больш відавочнымі. Гэта вымагае грунтоўнай пераацэнкі сітуацыі і адаптацыі захадаў па Беларусі з боку Еўросаюзу, Германії і іншых ключавых дэмакратый. Неабходна дамагацца адпаведнасці палітыка захаду бягучаму моманту, ну і гэтак далей, гэтак далей. Адпаведна пытанне: ці прыслухаецца Нямецчына да вось прадстаўнікоў гэтых дэмакратычных сілаў і зменіць свой трек из стратегію паводзінаў у дачыненні да Лукашэнкі? І што самае галоўнае, ці заўважаеце вы тое, пра што кажа Тацяна Хоміч, змены кантэксту у Беларусі і навокал яе? Я б сказал, пачнем з кантэксту. Кантэкст, конечно, змяняецца заўсёды. Кожны дзень новые падзеі, новыя тэндэнцыі. І, конечно, калі мы возьмем там да заяваў Трампа і пасля заяваў Трампа, гэта зусім іншы кантэкст. Яшчэ на мінулым тыдні мы абмяркоўвалі пытанне, ці ўвогуле спыняць Злучаныя Штаты ваенную дапамогу Украіне. Сёння уже гаворка ідзе не пра тое, што спыніцца, не спыніцца, гаворка ідзе пра што і калі атрымае Украіна. То бок кантэкст відавочна змяняецца. Пытанне, якое застаецца, і для мяне гэта пакуль адкрытае пытанне, ці будуць працягвацца нейкія кансультацыі паміж Лукашэнкам і амерыканцамі ў новых умовах. Калі яны будуць працягвацца на якім-небудзь узроўні, канешне, калі ідуць гэтыя кансультацыі, перамовы, ёсць заўсёды магчымасць паўздымаць некаторыя пытанні, нейкія пытанні, у тым ліку і пытанні палітвязняў. Калі гэты дыялог будзе пастаўлены на паўзу, таму што амерыканцы не будуць праяўляць цікавасць да таго, што адбываецца зараз у Беларусі, альбо Лукашенко не будзе рызыкаваць ісці на нейкія кантакты з амерыканцамі, мы можам себе уявіць, як гэта будзе выглядаць, калі раптам цягам наступных дзён, калі ў Расіі зноў пачынаецца гэтая актыўная антыамерыканская прапаганда, і яна нават закранае Трампа, і раптам у Мінску з'явіцца нейкі прадстаўнік адміністрацыі Злучаных Штатаў. Гэта ці гатовы Лукашенко пайсці на такі крок? Шчыра кажучы, не ўпэўнены, што гатовы. Мне больш падаецца, што ў Мінску будуць чакаць. А калі будзе паўза і не будзе нейкіх там перамоваў, кансультацый, чаго можна дасягнуць у гэтых умовах. Што тычыцца перспектываў кантактаў з еўрапейцамі і магчымасці пераканаць еўрапейцаў да нейкіх перамоваў, кансультацый з Лукашэнкам, то тут я вялікім аптымістам не з'яўляюся. Магчыма, гэтыя кансультацыі, розныя, абмен меркаваннем можа ісці, але што вот зараз мы пабачым нешта падобнае на еўрапейскім накірунку, як гэта было з амерыканцамі апошнімі месяцамі, мне гэта падаецца вельмі малаверагодным. На сённяшні момант што мы маем у агульным кантэксце? У агульным кантэксце вайны выглядае наступнае. Дональд Трамп прадае зброю, але гэта зброя трапляе ў краіне толькі таму, што еўрапейцы гатовыя за гэтую зброю плаціць. То бок галоўны вораг на дадзены момант для Расійскай Федэрацыі гэта не Злучаныя Штаты, гэта Еўразвяз. А ў еўразвязе самай магутнай краінай і той краінай, якая робіць асабліва шмат для дапамогі Украіны, з'яўляецца Германія. Калі вы паглядзіце на расійскія розныя публікацыі, якія там выходзяць, альбо апытанні грамадскай думкі, дык ужо даўно на першым месцы сярод ворагаў у іх стаіць не Злучаныя Штаты, а стаіць Германія. У такіх умовах уявіць сябе, што пачнуцца нейкія публічныя перамовы альбо кансультацыі паміж Лукашэнкам і Германіяй, што Германія будзе рабіць нейкія крокі, а Лукашенко будзе гатовы пайсці на іх, гэта мне, шчыра кажучы, уявіць на дадзены момант вельмі цяжка. Мы павінны яшчэ адну рэч улічваць, вельмі важную. Германія сёння да беларускіх пытанняў, да беларускіх праблемаў і да беларускіх выклікаў куды бліжэй, чым гэта было яшчэ там колькі гадоў таму. Гэта звязана з геапалітыкай, гэта звязана з нямецкай вайсковай прысутнасцю на тэрыторыі Літвы.
І гэта звязана таксама ў гэтым кантэксце трэба ўзгадаць і вучэнне захад 2025, якія павінны адбыцца ў верасні. Як яны будуць адбывацца, у якім фармаце, гэта яшчэ пытанне адкрытае. Так што на дадзены момант я па шчырасці не бачу нейкіх магчымасцяў, каб еўрапейскія краіны перайшлі да дыялогу з Лукашэнкам. Просто умовы, знешнепалітычныя умовы, яны на дадзены момант не такія, каб гэты дыялог можна было б весці. Але з другого боку я хацеў бы падкрэсліць, што любая магчымасць сустрэчаў з еўрапейскімі палітыкамі, з тымі, хто займаецца пытаннем Беларусі, выпрацоўвае пазіцыю той же нямецкай дзяржавы наконт Беларусі, гэта вельмі важна. Беларускія погляды павінны даносіцца, і тады можна спадзявацца, што яны будуць улічвацца. Але ізноў жа у палітыцы звычайна перш за ўсё стаяць уласныя інтарэсы. І калі гаворка ідзе пра ўласныя інтарэсы, то інтарэсы іншым, нават тым, каму ты спачуваеш, яны часцей за ўсё адыходзяць на другой план. Я удакладню, вы сказали, что я не могу зараз уявіць сабе нейкія публічныя перамовы паміж Лукашенко, там дамоўленасці і гэтак далей, а не публічныя. Не публічныя перамовы, не публічныя кансультацыі, яны могуць быць. Ну давайте паглядзім з боку той же Германії. Да? Вось, канешне, нямецкі бок вельмі уважліва сочыць за тым, што адбываецца у кантэксце падрыхтоўкі гэтых вучэнняў захад 2025. Таму што гэта ў інтарэсах бяспекі Германіі. Калі там будуць нейкія правакацыі на літоўскім напрамку, альбо нават будзе спроба рэалізаваць тыя сцэнарыі, пра якія ў Германіі шмат пісалі некалькі месяцаў таму, то бок агрэсія супраць Літвы ў рамках гэтых вучэнняў. Што гэта будзе азначаць для федэральнай рэспублікі? Для федэральнай рэспублікі гэта будзе азначаць ваенны канфлікт з прамым удзелам нямецкіх вайскоўцаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Літвы. Таму, канешне, вядома, сачыць і сочыць за гэтымі падзеямі. Магчыма, ідуць там нейкія размовы і кансультацыі такога сэнсу. Вось па дээскалацыі высветліць, што там беларускі бок плануе, што не плануе. Такога ўзроўня перамовы, такога ўзроўня кантакты я магу сябе ўявіць. Мне вельмі цяжка ўявіць нешта публічнае, і мне вельмі цяжка ўявіць, што можа зараз адбыцца нейкая здзелка паміж беларускімі уладамі і еўрапейцамі. Паколькі беларускія ўлады відавочна за ўсіх тых палітвязняў, якія ў Лукашэнкі засталіся, ён жадае нешта атрымаць. Сергей Тихановскі, вызваленне Сергея Тихановскага хутчэй за ўсё было ад Лукашэнкі такой інвестыцыяй у развіццё стасункаў са Злучанымі Штатамі. За Тихановскага Лукашенко пакуль прынамсі мы не ведаем нічога, што ён за гэта нешта атрымаў, ніякія санкцыі не адменены, нічаго такого не было. Ён, думаю, быў бы не супраць прапанаваць еўрапейцаў палітвязняў, за якіх у Еўропе ідзе актыўнае змаганне, тая ж Марыя Калеснікава, альбо Віктор Бабарыка, Алесь Бяляцкі. Але ў гэтым выпадку Лукашенко, я ўпэўнены, хоча атрымаць нешта канкрэтнае, і той же Юрый Воскресенскі, ён фактычна гэта агучвае. Тое, што Лукашенко, напэўна, думае, то Воскресенскі агучвае. Ці магу я сябе ўявіць у дадзены момант, што адбудзецца такая здзелка паміж лукашэнкаўцамі і еўрапейцамі, мне гэта вельмі цяжка ўявіць. Пакуль і кантэкст знешнепалітычны неспрыяльны, і, шчыра кажучы, я не бачу з еўрапейскага боку крокаў у гэтым накірунку. Калі мы возьмем нават нямецкі кейс, і вось гэтую вядомую здзелку, якая была ў мінулым годзе, калі я не ці гэта быў гэтым было ў мінулым, гэта была гэта вялікая здзелка, калі былі вызвалены людзі з Расіі, у тым ліку палізняволеныя, і быў накіраваны ў Германію Вадзім Красікаў, забойца Стыргартена. Нават у гэтым выпадку у Германіі былі сур'ёзныя дыскусіі, а ці магчыма ім это згодна рабіць было нешта такое. А гэта больш зразумелая гісторыя і больш
куды больш зразумелая для нямецкага боку, што ў сённяшніх умовах можна будзе нейкую сделку зарабіць з Лукашенком. Мне гэта цяжка уявіць. Вось я адпаведна хацеў спытацца, ці не падаецца вам тады, што ўсе намаганні той часткі дэмакратычных сілаў, якая кажа пра неабходнасць змены стратэгіі, перамовы з рэжымам, ну не іх, а каб яны закідваюць гэтую думку сваім заходнім партнёрам, то ўсе гэтыя закіды заходнім партнёрам такой вось прапановы яны марныя. Ну ўсё ж таки, паслухаўшы вас, так разумею, што на сёння можа і марныя, але сустрэчы не зусім марныя, таму што закідваецца нешта на перспектыву. Галоўнае гэта вынік. Ну ўрэшце рэшт па шчырасці, калі выйдуць палітвязні, калі яны выйдуць на волю, гэта другаснае пытанне, ці там будуць нейкія сделкі, альбо там будзе нейкі ціск. Гэта пытанне другаснае. Справа ў тым, што беларускія сілы, розныя накірункі ў беларускіх дэмакратычных сілах не адыгрываюць у гэтым сэнсе вырашальную ролю. Яны могуць давесці у гэтым выпадку да нямецкага боку свае меркаванні, свае разважанні. Гэта экспертная думка, якая, безумоўна, тым людзям, якія прымаюць рашэнні, не тое, што прымаюць рашэнні, якія працуюць над гэтымі пытаннямі і урэшце рэшт падрыхтоўваюць тыя рашэнні, якія прымае кіраўніцтва, для іх гэта важна. Гэта дадатковая крыніца, гэта дадатковы погляд, гэта ўсё ім цікава. Але гэта не працуе так лінейна, то бок, што вось прыйшоў выдатны дыпламат Валер Кавалеўскі, сказаў, вось у нас такая пазіцыя, вось такая аргументацыя, і нямецкі бок адразу кажа, вось менавіта так мы будзем рабіць. Не, так гэта не працуе. Гэта адно з меркаванняў, якое будзе пачута, але ўрэшце рэшт канчатковыя рашэнні і стратэгіі апрацоўваюцца і прымаюцца Польшай, Германіяй, Чэхіяй і іншымі краінамі. Ну і на завяршэнне коротко, ўсё ж таки, калі мы кажам про некие там планы Лукашэнкі наладзіць адносіны і з Еўропай у тым ліку, асабліва зараз на фоне того, што могуць сапсавацца адносіны паміж Москвой і Вашынгтонам, і яму будзе просто небяспечна нейкія добрыя адносіны мець з США, таму застаецца трэк еўрапейскі, але адначасова працягваюцца правакацыі на межах што літоўскіх і латвійскіх, што польскіх, міграцыйны шантаж, спрабуюць дастаць беларусаў, якія знаходяцца на тэрыторыі іншых краінаў і фактычна пад абаронай заканадаўства іншых краін, іх спрабуюць дастаць нейкім чынам. Гэта што? Вот такія спробы, гэта такія нетрывіальныя падыходы да налажвання адносінаў? Якраз я думаю, што гэта ўсё робіцца таму, што лукашэнкаўскі бок дакладна ведае, што на гэтым напрамку ў бліжэйшы час нічога не будзе. Увогуле на еўрапейскім напрамку Лукашэнку куды больш складана, чым на амерыканскім. Амерыка далёка, першае, другое, тыя людзі, якія зараз вызначаюць знешнюю палітыку Злучаных Штатаў, яны працуюць прагматычна. Іх асабліва не цікавіць, якая ўнутрыпалітычнае становішча ў Беларусі, што там робіць Лукашенко, адбываюцца рэпрэсіі, не адбываюцца. Там дзелавыя адносіны ідуць, а не каштоўнасныя. Еўропа ўсё ж таки праводзіць менавіта каштоўнасную палітыку. І для Еўропы Беларусь блізка, і Лукашенко ведаюць. Там тыя людзі, якія займаюцца беларускімі пытаннямі ў Еўропе, яны дакладна ведаюць, што гэта за чалавек, наколькі яму можна давяраць, якую ён праводзіць палітыку і наколькі ён залежны ад Расійскай Федэрацыі. То бок у Еўропе экспертыза ў адносінах да Беларусі на якасна іншым узроўні, чым у Злучаных Штатах звычайна. І падыходы іншыя. Так што, думаю, у гэтым сэнсе у Лукашэнкі ілюзіяў наконт таго, што можа быць нейкі прарыў на еўрапейскім напрамку няма. У яго хутчэй за ўсё быў погляд такі. Еўрапейцы, як ён, дарэчы, шмат разоў падкрэсліў, як яго сябра Пуцін падкрэслівае, яны цалкам залежныя ад Злучаных Штатаў. Ім што Трамп скажа,
то яны будуць рабіць. То бок разлік быў на тое, мы прорвемся на амерыканскім напрамку, мы станем сябрамі альбо паўсябрамі, альбо у нас будуць нармальныя стасункі з амерыканцамі, і ўжо потым з дапамогай гэтага капіталу, які мы назапашылі ў стасунках з амерыканцамі, мы паспрабуем з еўрапейцамі, а яны ўжо ў іх выхада іншага не будзе, будуць з намі таксама размаўляць. Ну, пакуль мы бачым, што калі такая была стратэгія, пакуль яна прынамсі не спрацоўвае. Ну а мы, на жаль, вымушаныя развітацца з нашим аналітыкам, гісторыкам Александром Фридманом на гэтым тыдні. Ну але праз тыдзень, на наступным тыдні мы абавязкова сустрэнемся ў нашай штотыднёвай аналітычнай праграме і працягнем аналіз актуальных падзеяў. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Подписывайтесь на телеграм-канал Фридмана і YouTube-канал Еврорадио, каб не пропусціць нас. Ну і безумоўна расширвайце наши з ім размовы. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.